якое прайшло без асаблівай, як кажуць, помпы, але даволі весела і цікава. Ад сесіі да сесіі жывуць студэнты весела. Менавіта гэты крылаты выраз яскрава пацвердзіў першы фестываль «Студэнцкая вясна-2000», які з поспехам прайшоў на базе брэсцкага філіяла Беларускага камерцыйнага універсітэта кіравання. Яго арганізатары выбралі найбольш падыходзячы час, якраз прамежак паміж сесіямі, зімовай і летняй. Таму студэнты весяліліся і жартавалі ўдосталь. Строгае журы, якое узначаліў сам рэктар універсітэта Эдвард Ахрэм, час ад часу страчвала сваю строгасць і смяялася разам з залай гледачоў. Праўда, статус не дазваляў бурна выказваць свае эмоцыі. Однако старшыня журы не хавал своей задоволенности. Я вам скажу, что я очень рад и воспринимаю от всей души, эмоционально даже, и с волнением, что еще таланты у нас имеются, земля не оскуднела, поэтому вот на фоне вот этих выступлений можно сегодня сделать выводы и отобрать те коллективы, которые в дальнейшем могут проявить себя и в этом жанре. 7 філіялаў камерцыйнага універсітэта кіравання з розных гарадоў рэспублікі дастойна супернічалі паміж сабой. Былі прадстаўлены ўсе жанры сцэнічнага мастацтва. Актавая зала энергамеханічнага завода на 2 дні ператварылася ў сапраўдную арэну. Музыка, песні, танцы гучалі не толькі на сцэне. За кулісамі адбываліся не менш напружаныя і хвалюючыя дзеі. Ну, а кпівасці і гумару студэнтам не займаць. Из моего репертуара пару стихотворений. Да. Давай с весны начнем. С весны. Да. Весной поют на небе птицы, студенты ходят в долг простить. Ведь каждый человек стремится весною выпить, закусить. Можно еще про лето. Светило летом шпарит в теме. Нельзя на солнце выходить. Зато в кустах в такое время все могут выпить, закусить. З цікавымі ды арыгінальнымі праграмамі выступілі ўсе ўдзельнікі фестывалю. Але найбольш удалымі журы прызнала выступленне студэнтаў 2 філіялаў абласных цэнтраў – Гродна і Брэста. Што ж тычыцца фестывалю ў цэлым, то нельга не пагадзіцца з такімі думкамі. Это просто праздник, вот и все. Весна 2000. Фестиваль это адреналин. Это вообще так классно. Это куча настроения, эмоций, энергии. Это классно. Почаще было бы такое, было бы вообще супер. Студентам жилось бы весело. Все бы хорошо учились. Сапраўды, студэнцкі фестываль – гэта круто. Василь Карпінчык, Сергей Лушнікаў, абласная тэлеслужба навін.